Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Паважаныя сябры, дазвольце мне першае пасяджэнне трэцяй агульнапартыйнай канферэнцыі грамады вучняў па пытаннях агітацыі і прапаганды ў Магілёўскім раённым камітэце аб'яднання лічыць адкрытай. Ура! Ура! Паважаныя сябры, дазвольце мне выступіць з урачыстым дакладам, з дакладам прысвечаным пасяджэнню, з дакладам да дэлегатаў нашай канферэнцыі. Шановныя дэлегаты канферэнцыі, ад імя ўсяго кіраўніцтва аб'яднання выражаю вам шчырую падзяку за тое, што вы згадзіліся ўзяць удзел у працы трэцяй агульнапартыйнай канферэнцыі па пытаннях агітацыі і прапаганды грамады. На гэтым тыдні адбылося першае пасяджэнне канферэнцыі ў мінскім гаркаме арганізацыі, на якім я таксама дакладаў дэлегатам аб агітацыйна-прапагандысцкім накірунку жыцця грамады. У маім дакладзе была дадзена характарыстыка палітыкі, яе тэзісы і становішчы. Сёння я таксама агучу асноўныя тэзісы і задачы гэтай палітыкі, але яны прагучаць у сярэдзіне майго рэферата. Паважаныя сябры, грамада вучняў 9 класа па сваёй сутнасці мае два напрамкі развіцця. Развіццё школьнай дэмакратыі і развіццё палітыкі пашырэння шэрагаў арганізацыі. Безумоўна, з улікам усіх магчымасцяў неабходна кіраўніцтву цэнтральнаму камітэту, прэзідыуму арганізацыі шукаць
і рэалізоўваць усе магчымыя накірункі і спосабы фундаментальнага развіцця грамады, бо існуюць і унікальныя сродкі пашырэння нашага аб'яднання. Для чаго гэта ўсё робіцца? Для паспяховага шляху наперад, для стварэння школьнага самакіравання ў большасці школ Рэспублікі Беларусь. Ідеї марусіх пацан, гэта вучняў грамада. Ідеї марусіх пацан, гэта вучняў грамада. Ідеї марусіх пацан, гэта вучняў грамада. Шановныя райкамаўцы, геаграфічнае становішча вёскі Мікалаеўка-2, якая з'яўляецца цэнтрам дзейнасці Магілёўскага райкама грамады вучняў, дазваляе усім сябрам суполкі шукаць новыя гарады для пашырэння нашых шэрагаў. Менавіта таму і неабходна ствараць новыя шляхі дзеяння па гэтай палітыцы. Разгледзеўшы мапу дадзенай мясцовасці, я вылучыў наступныя паселішчы, што маюць быць разгледжаныя кіраўніцтвам Магілёўскага райкама і трэцяй канферэнцыяй яе дэлегатамі у райкаме. Гэта Шклоў, гарады Шклоў, Орша, аграгарадок Палыкавічы, гарады Быхаў, Чавусы і Крычаў. Не выключаны і ўдзел райкамаўцаў у паездках у горад Асіповічы. Дарэчы, які паездка адбылася роўна тыдзень таму. Таксама кожны з вас з дэлегатаў канферэнцыі мае рэальную магчымасць прапанаваць свой населены пункт для візіту нашых сябраў у рамках палітыкі пашырэння шэрагаў нашай суполкі. Усе гэтыя сродкі і спосабы выкарыстоўваюцца грамадой вучняў, каб у будучыні найбліжэйшым часе выканаць задачу, агучаную на 13-м з'ездзе аб'яднання па дасягненні паказчыка ў 50 сябраў грамады, каб працягнуць свой рух наперад. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Дякую. Лічу неабходным у сваім дакладзе акрэсліць той факт, што учора адбылася паездка ў горад Оршу Віцебскай вобласці, у якой удзельнічаў я у якасці старшыні грамады і чалец ЦК Лізавета Александровна Гаўрушка. У ходзе візіту Лізаветы Александровны была распаўсюджана першая ў гісторыі лістоўка з мэтамі і задачамі нашай арганізацыі, з азначэннем дзейнасці нашай суполкі, нашай грамады. Гэты крок з'яўляецца пачаткам распаўсюду ідэі арганізацыі на ўсю Рэспубліку Беларусь. Ура! Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Сённяшні тэкст статута грамады вучняў мае быць пераробленым, бо першапачатковая мэта усталявання школьнай дэмакраты ў сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска па сутнасці ўжо выканана. Аб гэтым я казаў амаль тыдзень таму на адкрыцці канферэнцыі ў мінскім гарадскім камітэце. Я, як старшыня суполкі, падрыхтаваў новую рэдакцыю устава аб'яднання. Ён мае 15 артыкулаў, якія прысвечаны кіраўнічым органам грамады вучняў, прэзідыуму, цэнтральнаму камітэту, агульнапартыйнай радзе, з'езду нашай суполкі, агульнапартыйнай канферэнцыі, збору унёскаў, абавязкам сакратароў грамады вучняў і гэтак далей. Былі падкарэктаваны і мэты грамады. У сённяшняй новай рэдакцыі статута адсутнічае ўспамін пра пабудову школьнай дэмакраты ў школе нумар 55 горада Мінска. Але усе вы разумееце, што яна была выкананая, і гэта вельмі добры факт для нашай арганізацыі. Але ў асноўным нашы накірункі засталіся. І далей грамада
вучняў будзе развівацца, пашырацца і ісці наперад. Дзякуй за ўвагу. Паважаныя сябры, дазвольце мне першае пасяджэнне трэцяй агульнапартыйнай канферэнцыі грамады вучняў па пытаннях агітацыі і прапаганды нашай арганізацыі лічыць закрытым.